Беларускі фонд міру – адно з найбольш аўтарытэтных грамадскіх аб'яднанняў, якое ведаюць і паважаюць ва ўсім свеце. У зале Беларускай дзяржаўнай філармоніі прадстаўнікі органаў выканаўчай і заканадаўчай улады, члены праўлення, старшыні і актывісты абласных арганізацый, духавенства. Усе яны выказваюць словы падзякі ў адрас міратворчага актыву Беларусі. На яго рахунку шмат добрых спраў. Аб'яднанне імкнецца ўмацоўваць мір і згоду паміж людзьмі. Асаблівае месца займае работа, накіраваная на ўсталяванне сувязей з краінамі-суседзямі – Расіяй і Украінай. Праграмы мерапрыемстваў фонду ўвасабляюць ідэі міласэрнасці і гуманізму, накіраваны на падтрымку моладзі, патрыятычнае выхаванне. Фонд міру ўдзельнічае ў рэканструкцыі помнікаў, месцаў пахавання воінаў, рэалізуе экалагічныя праекты і дабрачынныя акцыі. Большую поддержку фонд мира областной оказывает единственный на постсоветском пространстве, расположенном в нашем районе, мемориалу детям жертвам войны в населенном пункте Красный берег. Мне хотелось бы пожелать всем миротворцам здоровья, добра, счастья на благо нашей любимой Беларуси. Ад гомельскай дэлегацыі на рэспубліканскай сцэне ўзнагародзілі 5 прадстаўнікоў. Узнагародны знак «Заслужаны міратворац» атрымалі актывісты абласнога аддзялення. У гэты святочны дзень усім без выключэння прадстаўнікам міратворчага руху адрасавалі цёплыя словы і песні зоркі беларускай эстрады. Спецыяльна з нагоды 55-годзя Беларускага фонду міру выканаў свае шлягеры ў залатым саставе і вакальна-інструментальны ансамбль «Песняры». На планете Земля вот и не хватает таких общественных объединений, как Белорусский фонд мира, и таких хороших, важных и прекрасных миротворческих мероприятий. Усяго на мерапрыемстве прысутнічала каля 700 чалавек з усіх абласцей замежжа. Гэта паказчык масавасці дзейснага аўтарытэту як унутры краіны, так і за яе межамі. Гомельскае аддзяленне Беларускага фонда міра всегда адлічалася ініцыятывай пры правядзенні различных мерапрыяцій. І асобая значымасць заключаецца ў том, што эта абшчынная арганізацыя опирается на молодежь, на учащихся школ, учреждений профессионально-технического образования, высшие учебные заведения, и это абсолютно правильно. Мир – это будущее, будущее нашей молодежи. Мир – это радость, это детство. И поэтому сегодня те мероприятия, которые проводятся не только в Республике Беларусь на областном уровне, но и далеко за пределами, говорят о пользы этой организации и результатах работы. Советский фонд миру был основан 27 красавіка 1961 года. Подмурок заклали лидеры. Теперь час починать новую сторонку деятельности Белорусского фонда, якую уже створая молодь. Урачыстае пасяджэнне ў гонар 55-годзя ўтварэння Беларускага фонду міру атрымалася сапраўды маштабным. Усяго ад Гомельскай вобласці ў ім прынялі ўдзел каля 100 чалавек. Гэта лепшыя супрацоўнікі грамадскіх аб'яднанняў, прадстаўнікі ўлады, вынікі падведзены. А цяпер, што даволі сімвалічна, на памяць агульны фотаздымак. Юлія Барысавец, Валерый Хапанько, Тэлерадыёкампанія «Гомель».